Матчына мова. Матчына. Як вы лічыце, што яднае машыну 19 стагоддзя, удота, ёсць такая птушка, і ідэю пераемнасці паміж пакаленнямі? Праз свой музей сямейнай гісторыі, беларускіх гістарычных дзеячаў розных часоў, машыну часу ды шмат іншых цікавостак сёння распавядае эксперт, цікаўны і цікавы чалавек Тамаш Скурко. Дарагія слухачкі і слухачы, сёння ў нас у гасцях Тамаш. Спадар Тамаш, раскажыце, колькі вам год? 6 год, дарослы чалавек. Скажы, мы дамовіліся, што мы будзем на ты, да? Можам на ты размаўляць. Ну, добра. Скажы, калі ласка, якія твае самыя любімыя месцы ў Беларусі, пра якія ты хацеў бы распавесці іншым беларускім дзеткам? Ну, у Беларусі, это, прынамсі, Наваградская гора, там, дзе руіны Наваградскага замка. А што там больш за ўсё падабаецца табе? Чаму гэтае месца? Ну, мне нешта падабаецца, што там недзе курган на Наваградку яшчэ ці па легендзе Мінтоўг сам пахаваны. Але я думаю, што ніхто не ведае, бо гэта было аж у першай палове 13 стагоддзя. Так. А як выглядае гэтае месца? Як выглядае і Наваградскі замак, як выглядае гэты курган? Ці можаш ты? Я зараз, одну вежу адбудавалі маленькую, а другую пакінулі ў руінах. І другая таксама малая, но яго шведскія салдаты ўзарвалі. Шведскія салдаты ўзарвалі, дык не вельмі то, захаваўся, вежу адбудавалі, а другую ў руінах. А калі яе ўзарвалі шведскія салдаты? Я пра гэта не памятаю. А ты шмат ездзіў у гэтае месца? Так я зусім там не быў. Гэта больш ты ведаеш з кніжак, з той кніжкі, якую учора мы разам глядзелі. Ай, да не, это я з мапы даведаўся сваёй. Просто там забашано, но только не все. Так, і ты вельмі цікавішся гісторыяй, і я ведаю, твоя мама расказала, што цябе вельмі цікавіць гісторыя ўласнага роду таксама. Ну, конечно, так это я цікаўлюся. Не так атрымліваецца. Эх, да мы тут ведаем нават з праплёскаў 17 стагоддзя. Фу ты, ну ты так Великое княжество была вполне хорошо. А вы ведаеце толькі імёны такіх даўніх родзічаў, ці нейкія дэталі таксама іх жыцця? Ой, мы мало ведаем пра іх. Мы мало іх ведаем, але ўсё-такі ж ведаем так, трошкі. А як ты думаеш, чаму так важна ведаць гісторыю свайго роду? Ну, чтоб дазнацца пра яе болей, каб нашчадкам пакінуць. А чаму важна нашчадкам пакінуць? Ну, чтоб они так само дазналіся, што былі мы, іх продкі. Тоже іх продкі. А ці ёсць у цябе нейкая улюбёная такая гісторыя, нейкая, можа быць, дужа цікавая ці смешная вось пра твой род, якую ты вельмі любіш? Ну, як дзеда Івана аднаму нашаму удот на руку накакал. Удот. Так, такая птица. рэдкая птушка. Птушка такая, удот, называется лесная. Я попала эту руку. Интересная история. А на якіх мовах ты сам размаўляеш, Тамаш? Якія мовы ты ведаеш? Ну, на беларускай, на расійскай, на украінскай, ой. А як рабіць, каб мовы не блыталіся ў галаве? Як у цябе атрымліваецца? Ну, я не ведаю. Неяк так атрымліваецца. Як так атрымліваецца, я просто стараюсь. А як ты думаеш, што такое матчына мова? Нет, я не ведаю, что это такое. Как это может быть? Як это может быть, не знаю. Вось калі ты чуеш матчына мова, што ты уяўляеш? Мову Беларусі, напрыклад, так? Так. Таму што мама з табой размаўляе па-беларуску таксама, канешне. Як ты думаеш, чым беларуская мова адрозніваецца ад іншых моў? Вось ад моў, якія ты ведаеш, ці ад іншых, якія табе даводзілася чуць? Беларуская? Так. Ну, тэмпам беларускім. А які беларускі тэмп? Ну, д, м, в,
Ну, что ты... Гукі іншыя. Фу. А ці ёсць у цябе нейкае такое самае любімае беларускае слово? Ці можа нейкае слово, якое табе падаецца асабліва такім цікавым, і ты сам думаеш, і чаму гэта так называецца? Ну, только это может быть палац Великих князёв. Вот этот. Сейчас покажу. Вот этот вот на стене. Так. А што гэта за палац? Ну, это я... Великих князёв, это я сам блявал там его. Вау. Так, ну гэта таму, што цябе цікавіць гісторыя, атрымаецца адно з любімых словаў палац. Ну, да. Лагічна. Канешне. Но это палац, не ведаю, моего... Ну, вот палацом нас называли, будинком можно Гістарычны. вот назвать. Гістарычны будынак. Принамсі, у часи князя довго яшчэ не было. А хто быў? Ой, не ведаю, які палац там ты быў. Можа, быў ужо той палац. А я хацела яшчэ запытацца, я ведаю, што ты ствараеш сямейны музей з рэтра-машынамі. Машина. А ці можаш расказаць, як ты яго ствараеш і як узнікла такая ідэя? Я их просто купляю, это, ну, и ставлю туды, неяк так атрымліваецца. Але ж ты выбіраеш іх таму, што ў вашай сям'і ёсць нейкія гісторыі, звязаныя з гэтымі машынкамі, так? Я выбираю просто подобные. Так, Я выбираю самые пригожие. канешне. Але гэта таму, вось мне мама твоя распавядала, што ў вашай сям'і праз розныя пакаленні былі гісторыі, звязаныя з машынамі, ну не толькі з машынамі, там з матацыкламі, з рознымі такімі сродкамі руху. Мотоцикл, например, был тишнёвый был. Белая «Жигули», которую ночью из неё выкачали палево злодеи. Такія гісторыі. Был Запорожец у прадеда. Такого что-то не было. Вообще не поняли. А якая твоя самая любімая? Там, які твой самы любімы экспанат там? Ой, я... Ну, самая главная машина там. 19 столетия. О. Там конца 19 столетия. У машины явились у конца 19 столетия у князёва Дебілаў. Так, але ў вашым родзе таксама былі такія машыны, напэўна. Ну, да не было. Просто я их тут представила. Цікава. А які экспанат ты марыў бы дадаць вось да сваёй калекцыі, якога яшчэ пакуль што няма? Ну, я не ведаю. Клиника не хапае, я его с конструктора доявляюсь. Сам? Да. Нічога сабе. Так, ну, бывает такое, что ж деньги тратить не хочется. Ну, калі ты можаш сам зрабіць, то, канешне, гэта ж і так цікава разабрацца. А раскажы, калі ласка, якія беларускія кніжкі табе падабаюцца, дзіцячыя беларускія кніжкі, якія б ты мог параіць іншым беларускім дзеткам? Ну, книги. Вот это, вот, Так, например. гэта ў нас... И вот тут еще много есть таких. Вот такая вот у нас есть, например, книга третья. А як яна называецца? Жылі-былі? Не бачу назву. Як жылі пролодкі называется. І вось учора ты расказваў мне пра кніжкі, яны не беларускія, але на беларускай мове яны ёсць, пра Пэтсона і Фіндуса і пра іншых персанажаў, так? Ці можаш ты яшчэ разок, калі ласка, расказаць пра вось такія кніжкі і пра тое, што табе там падабаецца? Ты расскажи з кніжнага воза, якія. Ну, поэтому планета смотрит. Там просто они... Там были такие, они с Удес, рыбу водили. Там Шупак у них был. Гэта пра Пэтсона і Фіндуса, да? Ну, да. А другие все книжки там тоже подобаются. Хроники, да, не, например. А я хацела яшчэ спытацца ў цябе пра беларускую музыку, пра твою любімую беларускую музыку. Ой, ну тады ўжо пра маю музыку сваю. Ну там у мяне без надо уж катюшку ёсць. Сваю гэта тое, што ты сам сачыняеш? І пра ваўкоў. Ваўкі бягуць называецца. Як называецца? Ваўкі? Бягуць. Ваўкі бягуць. Гэта твоя ўласная песня? Ну да, я сам песню Ой, придумала. я не ведала про гэта. Скажы, калі ласка, а калі б ты вось мог у нашым падкасці што-небудзь сказаць, перадаць іншым беларускім дзеткам, што б ты хацеў сказаць ім? Тым дзеткам, якія будуць слухаць нас. Я не ведаю.
Ну, ці проста перадамо ім прывітанне тады. Ну, сказал бы, ну, что там... Шануйте. Шануйце. Нет, это я так сильно... Ты там можешь всем пораить выучить песню «Три черепахи», послухай. Я ее и так у всех белорусы ушел. Ну, дети не ведают. Дети не ведают. Некаторыя не ведаюць, бо маленькія, можа. Яшчэ, можа, не паспелі яшчэ пачуць проста. До концерта Удовольского я просто был. І песня «Тры чарапахі» табе спадабалася больш за ўсё? Не шаришь, вот такие ногами ты слабый, нерухомо стоять. А чым яна табе так падабаецца? Ну, что она такая веселая. Але для гима не подходит. А чаму? Ну, она веселая такая. Например, мы выйдем с чильными родами, там подходит. Ну так, і табе падабаюцца такія гістарычныя песні, таксама, так, дзе ёсць такія нейкія. Мы выйдем. Ну, это... Яна была написана ў пачатку 20-го стагоддзя. Максим Педадовичем ему. Юрий написал «Хіба жил первыми, короткое житё, а из-за суходом». Ну да. Того часу хвороба вытекая. Была вельми тяжкая. Сухоты, так, у яго былі. Да, але цяпер іх умеюць лечыць. На шчасце, але шкада, што тады не ўмелі. Сапраўды, ён такі быў малады, але столькі ён паспеў зрабіць ўсяго і столькі напісаць цікавага ўсяго. Ну так, напэўна, кожны дзень па некалькі выдаваў, вешаў. И песню одну написал в кабинете. Русская брама была позднее много написанная. А яшчэ ёсць яго вельмі прыгожы верш, таксама ён там трошкі пра зоркі. Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы, ведаеш яго? Ты качыхі ведаеш верш? Качыхі? Так, там, дзе ідчэ забыўшыся рука, цвяток Да. радзімы Васілька, канешне, да? Там они уже качы. Але тут принесли там что... Дай мне циркулитка качы. Так, это вельмі цікава. Поработал под ботинкой полчеловека и муховую поэту, знаешь, историю. Знаешь историю? Но это не Максим Бутанович, это другое, редактор. Это в контексте любимых книжек, тетя Юля. Мы вчера слухали аудиоспектакль по-белоруску «Муфта, полботинка и маховая борода». Полчеловека. И думали, что треба обовязково вам сказать, тебе сказать про Так. гэтую. А што гэта? А дзе вы слухалі, на кніжным возе? Да не. Не, мы слухали яе на сайте Audiobooks Ага. by, по-моему, або на беларускай палічцы. Гэта аўдыаспектакль беларускіх такіх вядомых артыстаў, там Віктор Манаев, Александр Венцуев. і хто трэці? І Владимир Шароў. 95-го года паводле цудоўнай эстонскай казкі «Муфта, паўботинка і махавая барада». Это аут. Айнараут, про наксітраляў, такіх маленькіх чалавечкаў, якія ратавалі свой горад. І хацелі всім дзеткам параіць эту кніжку знайсці, аўдыакніжку Да. у інтэрнэце. Да. Да. Тамаша, што табе спадабалася ў гэтым спектаклі больш за ўсё? Яны там вычу. Ну, они там песня у них есть там в книжке по-белорусскому. По свете мандовым, на твоем фургоне. Буду шукаем, ну там писалки. Про снежку там больше подробнее все описано. Про гадюку Матильду, как они костер жгали там. На нем колбаски смажили. Прыгоды такія, карацей, там былі. Такая дынамічная, добрая кніжка. Начало шутки неплохое. А чым не будзем казаць, чым скончылася, бо калі людзі паслухаюць, трэба ж, каб яны захацелі паслухаць сам спектакль, таму не будзем ім расказваць, чым скончылася. Муфта, полботинка и маховая борода. А по-белоруску муфта, полчеловека и маховая борода. О, дзякуй, нават на некалькіх мовах, каб было прасцей знайсці. На двух мовах. Вот, можа, вы запытаеце ў яго. Часам ён так разважае, што калі бы яго была машына часу, то што бы ён зрабіў, якія змены у свеце. О. Дык так цікава яго слухаць, всякія яго планы. Например, Ну, то ты раскажы, цёця Юля, добра? ну, у часы, можно было у часы Падаевскага. Так, Падаевскага. а раскажы, хто гэта? Падаевский, ну это композиторы такие, польские в 16 столетии.
Так, а што б ты хацеў бы з ім сустрэцца, Цікава- калі б была машына часу? Ну да. А што б ты яго спытаўся? Ну что-нибудь. Я бы музыку он написал. А з наших беларускіх дзеячаў, з кім бы ты хацеў сустрэцца на машыне часу? Слуцкевичами, бо дух есть у Белорусском музее Луцкевичев. Луцкевічаў, так. А што б ты ў іх хацеў запытацца ці расказаць ім? Запытать захотел про их часы. Про початок 20-х столетий, ты знаешь, это хоть и личность новым часом, бля, все равно давно. Ну так, і прагрэс такі хуткі пасля быў. Помнишь, Тамашик, як ты мне рассказывал, что ты хотел бы встретить и привезти в наш час, как полечить? Помнишь, ты рассказывал? Да, ой, да, письменник. Ну вот расскажи, Так. расскажи, тетя Юля. Максим Богданович, ну там Луцкевича, Кудинку. Ты хацеў бы, каб можна было іх узяць у наш час, палячыць і вярнуць у іх час, каб яны працягвалі сваю дзейнасць? Ну да. Ой, гэта добра. Шо его? Жалко их, что? Жалко их. Шкода их. Шкада, што такія маладыя, да, і не стала іх. Ну, Кудинку, то не, его не было. Тетя Юля не знает. Я не кто такие знаю, Кудзірка, да. она не- Ну, скажи, что это литовский такие деяч. Литовский зеленский литовый написал. Так. Ну, тогда литов, то можно было б помагчы з його корони. Ох, а тут я сказать не хочу, бо он заманил усім, як хочешь молиться. И он по-своему только сдаст волю молиться. По Видел. католицку. Да мне ему только и не так уже шкода. А кого тобі шкода у белорусской истории? Ой, шкода мне. Кому ты спочуваєш, хто тобі подобається? Князю Володу. А чаму? Ну что его Владимир забил? Владимир забил. Можна було б яму Хаця- дапамагчы. Ці гэта адбывалася, ці не адбывалася. Шмат мы не ведаем, да, насамрэч. Ніхто не ведае. Ці той Володы здаваў, ці той... Матчына мова. Математика.